У межах музейнага праекта «Мінулае мае будучыню. Дыялог культуры і навукі» дзейнічае выстава, якая ў тым ліку сабрала выявы археалагічных помнікаў пачатку 20-го стагоддзя і як яны выглядаюць сёння, бо многія за гэты час былі проста знішчаны. Мы самі ездзім экспедыцыі, мала які музей можа пахвастацца такой практыкай. Звычайны чалавек мала уяўляе сабе, што такое сапраўдная праца археолага-навукоўца. Пакусіла як бы мяне і маіх калег зладзіць шэраг мерапрыемстваў, каб людзі больш мелі ўяўленне, што ж такое археалогія як навука. Экспазіцыя ў гістарычным музеі знаёміць з археалагічнымі знаходкамі і асобамі такіх айчынных археолагаў, як Александр Ляўданскі, Сергей Дубінскі, Ісаак Сербаў і іншымі даследчыкамі. Ёсць даволі камічныя фотаздымкі, як даследчыкі ў лесе у нейкіх касцюмах, у пінжачках. Як мне, гэта вельмі міла і крышку забаўна, але вось гэта так было. Праз фотаздымкі мы бачым, у што яны апраналіся, як яны спалі, дзе яны гатавалі, з дапамогай чаго. Археалагічныя помнікі цікавілі і мастакоў. Так на выставе можна ўбачыць графічныя зарысоўкі Язэпа Драздовіча і планшет, які ён сам размаляваў і дзе ён захоўваў свае знаходкі падчас кансервацыі Наваградскага замка. На гэтай выставе прадстаўлены унікальны графічны ліст, выкананы Язэпам Драздовічам, на якім прадэманстравана гарадзішча Свір. Да вайны гэта гарадзішча было зрэзана, кавалак адной з частак гарадзішча быў знішчаны, і Язэп Драздовіч тады знаходзіўся ў тых мясцінах, і ён гэта бачыў, і відавочна, што ён прысутнічаў ужо на свежазрэзаным гарадзішчы і выканаў замалёўку так называемай стратыграфіі. З выставай «Археалагічны помнік. Фіксацыя мінулага ў мінулым» можна пазнаёміцца ў гістарычным музеі да 15 лістапада.